10 ліпеня, пятніца, ў Беларусі 21 гадзіна. Аб'ектыў, галоўнае інфармацыйнае падсумаванне дня на Белсаце. У студыі для вас працую я, Валерий Руселік, вітаю гаспадарства, і мы пачынаем. Пакаленне Лукашэнкі. Конечно, я не бачыла нічога іншага. Я вырасла пры гэтай уладзе і бачу шмат недасканаласцей і праблем. Роўна 26 гадоў з нязменным кіраўніком дзяржавы. Прапаганда ў ролі следчага. Справа Виктора Бабарыкі у эфиры АНТ. Просмотрев фильм, я скажу, что я вообще не вижу каких-либо доказательств. Монтаж, мы видим отдельные фрагменты, отдельные камеры снимали. Замак на подворку. Крыўская славутасць аднаўляецца у паменшанай копіі. Зима теплая, люди уже приезжают, и детский автобус приехал, и мы так заработали. Я говорю, вау. И мы как-то так, которые у нас денежки были, мы так потихоньку думаем, дальше же еще лучше будет. 10 ліпеня 1994 года на першых у Беларусі прэзідэнцкіх выбарах перамог Александр Лукашенко. 26 гадоў ва ўладзе, 5 прэзідэнцкіх тэрмінаў. За гэты час у краіне вырасла цэлае пакаленне, якое жыцця без Лукашэнкі і не бачыла. Таму працягне Алена Дубовік. Ірына Грыцевіч ніводнага дня не жыла пры іншым прэзідэнце. Яна нарадзілася ў Баранавішах роўна праз месяц пасля прыходу да ўлады Лукашэнкі. Ранейшае жыццё краіны Ірына ведае толькі з урокаў гісторыі. Бацькі палітычных тэмаў не закранаюць, не падтрымліваюць яны і пазіцыю 26гадовай дзяўчыны не маўчаць. Моя матуля працуе ў дзяржаўным закладзе і яна ведае ўсё гэта ізнутры, і яна пастаянна мне кажа такую фразу, я не люблю вельмі. Ты ж ведаеш, у якой краіне мы жывем. У якой вельмі страшна выказаць сваю думку, у якой немагчыма нешта сказаць і не пабаяцца, што за табой не прыйдуць. Але паводле Ірыны за чвэрць стагоддзя назбіралася даволі падзеяў, што зрабілі прышчэпку ад страху. Тракту метро, у якім ледзь не апынулася ейная сястра, плошча 2010, дзе былі ейныя сябры, і першыя выбары, на якіх асабіста галасавала. Не за Лукашэнку і не датэрмінова, як патрабавалі ва ўніверсітэце. Складанасці жыцця ў Беларусі дзяўчына пералічвае доўга. Тут табе і адсутнасць прэзумпцыі невінаватасці, і засяроджанасць усёй улады ў руках аднаго чалавека, карупцыя ды іншае. Бачу шмат недасканаласцей і праблем. Калі, напрыклад, мы адзіная краіна ў Еўропе, якой засталася смяротнае пакаранне, то я лічу гэта праблемай, тому што ніхто не мае права забіраць жыццё, нават дзяржава. Гэта такі як паказнік таго, што гэта не проста мае асабістыя такія думкі, што вось нешта мне не спадабалася, неяк да мяне не так паставіліся. Гэта больш такая глобальная праблема. На сёлетнія выбары Ірына збіраецца і гатовая падтрымліваць акцыі салідарнасці, нягледзячы на пагрозу затрымання. Спадзяецца на змены і яшчэ адзін аднагодак тэрміну кіравання Лукашэнкі, Глеб Якубоўскі. Праўда, хлопец можа назваць і станоўчыя бакі жыцця пры адным прэзідэнце. Плюсы есть, конечно. Порядки в городах. В периферии, конечно, там немножко не так. Медицина для детей, учеба для детей бесплатная, то бишь их кормят, их устраивают на работу. 26-й дзень народзіну адзначыць заўтра і Ірына Кавалёва, не на радзіме. 2 гады таму дзяўчына эмігравала ў Польшу і вяртацца не збіраецца. Кажа, што хоць і любіць Беларусь, але жыць прасцей за мяжой. Здесь можно заработать деньги, здесь не надо просто жить от зарплаты до зарплаты, и чтобы куда-то уехать, скопить целый год. Здесь просто можно с одной зарплаты спокойно собраться и поехать в ту же Германию, в Амстердам. Какие измены вы бы хотели бачить? Другое отношение государства к людям, чтобы у нас были достойные зарплаты, чтобы просто нормально относились, потому что у нас нету никакой свободы. Себя в Беларуси как-то очень неспокойно чувствуешь. Прычыны, з якіх ужо 26 гадоў краіны кіруе адзін чалавек, філосаф Мацкевіч называе празаічнымі. Я яе бачу дакладна ў тым, што мы хочам усё вырашыць проста, не замарочваючыся. Да выбараў, у якіх улада становіцца найбольш слабой, мы рыхтуемся
за месяц до гэтых выбораў і таму падходзім непадрыхтаванымі. Улады рэжым рыхтуецца ўсе 5 год. Ірына Грыцевіч на наступны дзень пасля выбараў адзначыць 26-годдзя. Чего вы чакаеце ад гэтага года? Змен. Хаця, калі чэсна, ўжо надзея вельмі слабая, але ўсё ж такі я спадзяюся, што можа адбудзецца нейкі цуд. Алена Дубовік, Белсат. Даваў хабар іншым, ды браў на кішэню сам. Гэткую схему збагачэння патэнцыйнага кандыдата на прэзідэнта Віктара Бабарыкі агучылі ў эфіры дзяржаўнага тэлеканалу АНТ. Матэрыял адразу ж выклікаў хвалю скепсісу ў сацыяльных сетках, а пералічаныя ў тэлеэфіры як неаспрэчныя доказы віны былога банкіра паставілі пад сумнеў адмыслоўцы. Юлія Лабанова. До 350 тысяч долараў у эквіваленце. Прыблізна гэткую суму грошай на год ад прадстаўнікоў 3 датычных да крымінальнай справы кампаніяў перадаваў Віктору Бабарыку, свайму былому шэфу, цвердзіць у матэрыяле АНТ Кирилл Бадзей. В этот и на следующий день он меня приглашал и вручал мне конверт, который прочитался мне. Гэтыя ды іншыя абраныя працаўнікамі АНТ ўрыўкі сведчанняў, расследаванне грунтуецца на відэавочныя стаўкі запытання фігурантаў справы, нібыта пацвярджаюць віну Віктара Бабарыкі адразу паводле 4 артыкулаў Крымінальнага кодексу Беларусі. У матэрыяле аніводныя рэплікі самога абвінавачваемага, пазбаўленыя магчымасці нешта каментаваць і адвакаты. Людям показали кино, про якое яшчэ складуць песні. Рецепт кино просты. Подписки пра неразгалашэнне, узятая забарона, гэта абцяжарвае абвяржэнне, монтаж, бо ёсць столькі незручных для кіно момантаў, закадравы тэкст, закліканы ліквідаваць сумневы ў тых, хто прывык верыць і адвык думаць. Адзіны кейс пададзены ў матэрыяле бізнесу растэрмінавання кампаніі «Прыватлізінг», што за выгодныя крэдытныя ўмовы плаціла старшыні Белгазпрамбанку адкаты. Грошы быццам бы выводзілі ў замежныя афшоры складанымі схемамі, але пасля праверак у 2016-м адкаты пачалі перадаваць проста ў кабінеце Белгазпрамбанку. Есть у нас презумпция невиновности по Конституции, по уголовно-процессуальному. Даже следователь сегодня не может так говорить, как ОНТ говорит. Поэтому сегодня задача адвоката в суд немедленно подавать, разбираться, как им эти документы попали, откуда. Может, это вообще левые дела какие-то. Мы вообще не понимаем, с какого дела и кто это проводил. 13 чэрвеня ў латвійскім банку АБЛВ адбыліся маштабныя ператрусы, вынікам якіх сталіся заявы пра супярэчлівыя фінансавыя аперацыі Газпрамбанку. Між тым, пра датычнасць да справы Белгазпрамбанку і самога Віктара Бабарыкі не вялося. Адпаведна, беларускі глядач не пабачыць дакументаў ад замежных партнёраў, што нібыта дапамагалі ў следстве, лічыць палітолог Вольга Харламова. Гэта не наша тайна, гэта інфармацыя, якая можа зачапіць іншых людзей, іншыя арганізацыі, і агучванне гэтай інфармацыі можа пацягнуць за сабой непрыемныя наступствы для Рэспублікі Беларусь. Таму гэта чыста агітацыйны фільм, які выкарыстоўвае чыста агітацыйныя методыкі, бяспечныя для дзяржавы. За нібыта махінацыямі ў структуры беларускага аддзялення банку праваахоўнікі меліся назіраць шмат гадоў, аднак справу завялі на пачатку перадвыбарчай кампаніі. Віктара Бабарыку затрымалі 18 чэрвеня, цяпер ён у СІЗА КДБ. Юлія Лабанова, Белсат. Рэйтынг Александра Лукашэнкі складае 76%, а хутка можа дасягнуць і 80%. Гэткія дадзеныя з нібыта сакрэтнага дакументу аператыўна-аналітычнага цэнтру апублікаваў супрацоўнік Белтэлерадыёкампаніі Андрэй Крывашеяў. Ну што ж, Белсат паспрабаваў знайсці на вуліцах Менску гэтыя 3/4 прыхільнікаў нязменнага кіраўніка краіны. Может, есть 76 среди своих людей, их там на каналах? Тогда да, может, уже так и есть. А среди народа, конечно, никаких 70 нету процентов. Нет. Не 75% точно нет. Особенно молодежь. Пенсионеры, может быть, но не молодежь. Я предпочитаю Лукашенко, чем то, что есть сейчас на Украине под американским контролем. Он, во всяком случае, не под американским контролем. Поэтому для меня вот такая статистика. Меня устраивает такая статистика. Среди моих знакомых нет людей, которые вообще верят хоть одному слову господина Лукашенко и всех, кто его окружает. На сегодняшний день доверу ему нема ни у взрослых, ни детей, и ни у сяброў, и ни у знакомых моих, ни у кого нема доверу Лукашенке. Я думаю, что ему потребно сыходить. 76% доверия к нему нет в такой степени.
Ну, она меньше, будет, процентов 5, может. Все-таки есть люди, которые ему еще верят. Паводле даследавання Інстытуту сацыялогіі Нацыянальнай акадэміі навук, узровень даверу да Лукашэнкі ў сакавіку і красавіку ў Менску быў роўна адваротны – 24%. Паўнавартасная сацыялогія ў Беларусі адсутнічае з 2016 года, калі незалежны Інстытут сацыяльна-палітычных і эканамічных даследаванняў праз ціск з боку ўладаў спыніў правядзенне апытанняў грамадскай думкі. Месяц таму Міністэрства інфармацыі забараніла беларускім медыям публікаваць інтэрнэт апытанні аб прэзідэнцкіх выбарах і рэйтынгу Лукашэнкі. Дзейны кіраўнік краіны набіраў у гэтых апытаннях не болей за 7% галасоў. Гомельская актывістка, фельчарка хуткай дапамогі Алена Давыдова, якую ў афіцыйны дзень незалежнасці прэвентыўна затрымалі на 12 гадзінаў, сёння атрымала адразу 3 пратаколы. За непадпарадкаванне міліцыі, абразу ды нез'яўленне ў орган, які вядзе адміністратыўны працэс. По поводу оскорблений, извините, если вас хватают на улице просто так, тащат в машину, ты кричишь «милиция», да, они тебя около 11, почти 12 часов держат в этом. Как можно их назвать, как не оккупанты и фашисты? Они силой меня похитили, ни на каких оснований не было. Я никаких законов не нарушала. Прыхільніцу Мікалая Статкевіча Алену Давыдову жорстка затрымалі ў Гомлі днём 3 ліпеня на выхадзе з дому. У Новабелецкім Раус Алену пратрымалі да позняга вечара і адпусцілі пасля святочнага салюту. У той дзень аніякага пратаколу ёй не паказалі. Сёння пераслед актывістаў працягнуўся. У Менску затрымалі фітнес-інструктара Шоту Лабжанідзе. Прычынаю сталася скарга некалькіх грамадзянаў на тое, што Шота абразіў іх у сацыяльных сетках. Затрымалі таксама менскага актывіста Яўгена Міхасюка за тое, што ўзяў удзел у роварным прабегу салідарнасці. Беспрэцэдэнтная хваля салідарнасці. Беларусы падтрымліваюць суайчыннікаў, якія апынуліся ў няволі з-за сваёй палітычнай дзейнасці. $110 тысяч США на аплату штрафаў і лісты зняволеным. Беларуская салідарнасць у матэрыяле Насты Каханович. Гарадзенца Владзіміра Навуміка затрымалі напрыканцы траўня пасля пікета з удзелам Сергея Ціханаўскага. Яму, як і вядомаму блогеру, выставілі абвінавачанне за нібыта удзел і падрыхтоўку дзеянняў, што парушаюць грамадскі парадак. Учора яго вызвалілі пад падпіску аб нявыездзе, і жонка актывіста бязмерна ўдзячная дапамозе людзей. За помощь, за поддержку, то, что нашли время и желание помочь мне в мою трудную минуту в жизни. Мне это очень помогло, я стала сильнее духом. Толькі за апошнія 2 месяцы было арыштавана больш за 120 актывістаў. 245 чалавек атрымалі штрафы. Шмат у якіх сем'ях адзіны кармілец цяпер знаходзіцца за кратамі. Таму беларусы арганізавалі збор фінансавых сродкаў на дапамогу сваякам вязняў і аплату штрафаў палітычных актывістаў. Ужо сабрана $110 тысяч. Чалавек павінен адправіць нам заявку, і мы апрацоўваем толькі тыя заявкі, якія нам адпраўляюць. Ну, я бы сказал, 100 заявок у нас есть. Или так, сколько штрафов увеличивается, да, и я думаю, что их еще будет больше, так что, мне кажется, у нас в последней водной кампании не заставалось отношений, наоборот, заставалось незакрытое штраф. Былы палітычны зняволены Павел Вінаградаў раіць прынамсі дасылаць паштоўкі. Хаця яны не ўсім даходзяць, тым не менш гэта паказвае дзяржслужбоўцам, што людзі памятаюць пра зняволеных. Люди, которые работают в тюрьмах, они же видят, какая поддержка оказывается тем, кого они вообще охраняют. То есть они видят, что люди вообще следят за их судьбой. Адзін з палітвязняў, палітык Мікалай Статкевіч, ад пачатку траўня знаходзіцца за кратамі. Цяпер ён падазраецца гэтак жа ў арганізацыі дзеянняў, што парушаюць грамадскі парадак. Паводле ягонай жонкі, хваля падтрымкі сёлета беспрэцэдэнтная. Літаральна за сотні беларусы сабралі каля 5 тысяч беларускіх рублёў на дапамогу. Вельмі важна, каб пра гэтых людзей не забываліся. Вельмі важна, каб пра іх інфармавалі грамадства усімі даступнымі спосабамі. Паведамленнямі ў сацыяльных сетках, там, не ведаю, улёткамі на стэндах, на вуліцах нашых гарадоў. Былыя палітычныя зняволеныя і іх сваякі падкрэсліваюць вельмі важная маральная падтрымка і актывістаў, і іх сем'яў. Просты спосаб падняцця духу – зрабіць для вязня тое, што ён не ў стане зрабіць сам. Когда ты сидишь в
тюрьме, и у тебя там возникает какой-то вопрос, который ты можешь, если ты на воле, просто загуглить и все, это решится в течение. То есть вот так вот вы еще писать. Если хотите, я вам что-нибудь прогуглю. За кратамі цяпер знаходзіцца больш за 20 палітычных актывістаў у ізалятарах часовага ўтрымання, першым следчым ізалятары і следчым ізалятары КТБ. Наста Каханович, Белсат. Акцыя салідарнасці за дэмакратычную Беларусь прайшла ў Вільні ўжо 4-й раз. Штопятніцу неабыякавыя людзі збіраюцца каля розных урадавых будынкаў Літвы. Сёння акцыя адбылася пад міністэрствам замежных справаў нашай паўночнай суседкі. Мы звярнуліся да господина міністра Лінкявічуса з тым, каб ён падтрымаў зварот еўрапарламентарыяў і спецдакладчыка по Беларусі Пятраса Аўстравічуса аб скарэйшым увядзенні супраць рэжыма Лукашенка эканамічных палітычных санкцый. Учора ў Еўрапарламенце былі дэбаты па Беларусі і вельмі сур'ёзна еўрадэпутаты размаўлялі пра санкцыі, у тым ліку эканамічныя санкцыі і пра стварэнне так званага ліста Магніцкага з імёнамі ўсіх, хто рэпрэсуе зараз грамадзянаў Беларусі і хто фальсіфікуе выбары. І вось вынік. 2 палітзняволеных ужо ўчора выйшлі на свабоду. Рэзалюцыю са зваротам да міністра замежных справаў Літвы Лінаса Лінкявічуса ўручылі прадстаўніку МЗС Гедзімінасу Каспуцісу. У наступную пятніцу з просьбай зрэагаваць на падзеі ў Беларусі удзельнікі звернуцца да прэм'ер-міністра Літвы. Маштабнае высяканне дубровы каля вёскі Путрышкі, што пад горадняй, пра якое Белсат распавядаў 2 дні таму, спыненыя. Паводле планаў уладаў, дзеля пашырэння гарадзінскіх могілак ауль з-пад бензапілу меліся пайсці 20 гектараў каштоўнага лесу. Власти приостановили вырубку Дубравы. Со СМИ мы узнаем, что уехал мэр города, я так понимаю, согласовывать насчет земли пахотной. Для нас справедливое решение – это отменить вырубку Дубравы, перенести кладбище в другую сторону, изыскать новые земли для кладбища. И мы думаем поехать в Минск, в администрацию президента. Канфлікт вакол высякання дубровы дзеля пашырэння могілак цягнецца ўжо 2 гады. Мясцовыя жыхары скардзіліся ўладам на тое, што з-за знішчэння дрэваў значна пагоршыўся стан пітной вады. А вось камунальнікі цвердзяць, што высяканне адбываецца згодна з заканадаўствам. Зварот вяскоўцаў да старшыні гарадзенскага аблвыканкаму ўжо амаль месяц застаецца без адказу. Напрыканцы выдання перанесемся на Смаргоншчыну, дзе амаль 7 вякоў таму на загад вялікага князя літоўскага Альгерда быў збудаваны велічны крэўскі замак. Сёння ж адзін з найстарэйшых помнікаў нашай гісторыі знаходзіцца ў заняпадзе. Да яго аднаўлення яшчэ ой як далёка. Хаця мой калега Алесь Пуціла пабываў на месцы, дзе напоўніцу адбываецца сапраўдная рэінкарнацыя крэўскага замку, хай і ў меншых маштабах. Муры ды вежы крэўскага замку, а дакладней тое, што ад іх засталося, маглі быць адбудаваныя даўно на ініцыятыву нарадзінца гэтага краю, паэта, празаіка і грамадскага дзеяча Владзіміра Някляева. Аднойчы падумаў, што ўсё ў нас зменіцца тады, калі я аднаўлю Крэва. І я шмат што рабіў дзеля гэта. Скажем, я арганізаваў фонд Крэва. Гэта быў 97 год. І мы закумулявалі ўжо там грошы. І ўсё б гэта выйшла, і ўжо б Крэва стаяла новенькая. Але вот найшла коса на камень, у мяне з Лукашенком, усё гэта ввалілася, фонд рухнуў. Мясцовы жыхар Сергей Бандарэнка нарадзіўся на поўначы Расіі ў Архангельску, але яшчэ да першай гадавіны з'яўлення на свет пераехаў у Беларусь. І з'явілася ідэя ў мастака паводле прызвання аднавіць крэўскі замак у яго паменшанай копіі на ўласным падворку. Здесь можно посмотреть на моем канале, як мужик замок будовал. Там я делал такой первоначально в YouTube у меня канал, и приблизительно, в принципе, все с самого начала было. Как фундамент делал, как здесь даже еще есть там кадры, где я просто кол поставил, так посмотрел, башня такая будет. Дзяржаўныя органы ініцыятыву Сергея Бандарэнкі не зацікавіліся, і ён робіць рэканструкцыю на поўнай самаакупнасці, прымаючы турыстаў на платныя экскурсіі, ды прадаючы арыгінальныя сувеніры ручной працы, вылепленыя з гліны пры дапамозе жонкі і малодшай дачкі. Зима теплая, люди уже приезжают, и детский автобус приехал, и мы так заработали. Я говорю, вау,
И мы как-то так, которые у нас денежки были, мы так потихоньку думаем, дальше же еще лучше будет. И мы таких на стройку, да, все потратили. Цяпер жа скульптар чакае наплыву гасцей праз месяца паўтара, калі ў Крэве пройдзе чарговы рыцарскі турнір, што сёлета будзе мець вышэйшы статус, пераўтварыўшыся з раённага Смаргонскага у гарадзенскі абласны. Александр Пуціла, Белсат. На сёння гэта ўсё. У студыі для вас працаваў я, Валер Руселік. Дзякуй за ўвагу. Заставайцеся з Белсатам.